Кніга паўторанага закону, раздзел 16. Беражы месяц Абіб, каб учыняць пасху Господу Богу твайму. Бо ў гэтым месяцы Абіб вывеў цябе Господ, Бог твой з Егіпта ноччу. І складзі ахвяру пасхальную Господу, Богу твайму, з авечак і бычкоў у месцы, якое сам Господ Бог твой выбера, каб было там імя Яго. Не еш з ёю хлеба квашанага. 7 дзён еш з гэтымі ахвярамі хлеб бедавання без закваскі, бо паспешна выйшаў ты з Егіпта, каб ты памятаў пра дзень выхаду твайго з Егіпта ўсе дні жыцця свайго. Не павінна быць нічога кваснага ва ўсіх межах тваіх на працягу 7 дзён. З мяса, якое будзе складзена ў ахвяру вечарам, нічога не павінна застацца да раніцы ў першы дзень. Не можаш ты складаць ахвяру пасхі ў якім-колечы з гарадоў сваіх, якія мае даць табе Господ Бог твой, але толькі ў тым месцы, якое выбера Господ Бог твой, каб было там імя Яго, складзеш ахвяру пасхі вечарам пры захадзе сонца ў той самы час, калі выйшаў ты з Егіпта. Спячы і з'еш на тым месцы, якое выбера Господ Бог твой. На ранку ўстань і вярніся ў палаткі свае. 6 дзён еш праснакі, і на 7-ы дзень таксама, бо ён усталяваны для Господа, Бога твайго, і не працуй. Адлічы сабе 7 поўных тыдняў ад дня таго, калі ўзнясеш серп над жнівом, і ушановуй свята тыдняў для Господа, Бога твайго, дабрачыннай ахвярай з рукі тваёй, якую складаеш паводле дабраславення Господа, Бога твайго. І святкуй перад Господам Богам тваім і ты, і сын твой, і дачка твая, паслугач твой і паслугачка твая, і левіт той, што ў брамах тваіх, і прыбылец, і сірата, і ўдава, якая прабывае з табой у месцы, якое выбера Господ Бог твой, каб там было імя Яго. І прыпомні сабе, што ты быў нявольнікам у Егіпце, таму зберагай і чыні тое, што загадана табе. Святкуй свята палатак 7 дзён пасля таго, як збярэш плён твой стоку і стоўчні. У гэта свята будзеш святкаваць ты, і сын твой, і дачка, паслугач твой і паслугачка, таксама левіт і чужынец, сірата і ўдава, якія жывуць у брамах тваіх. 7 дзён адзначай святы Господу, Богу твайму, у месцы, якое выбера Господ, бо дабраслаўляць цябе будзе Господ Бог твой ва ўсім плёне тваім і ва ўсякай працы рук тваіх, і будзеш поўны радасці. 3 разы ў год хай пакажацца кожны з мужчын тваіх перад абліччам Господа Бога твайго, у месцы, якое ён выбера, на свята праснакоў, на свята тыдняў і на свята палатак. І ніхто хай не пакажацца перад абліччам Господа з пустымі рукамі, але кожны хай ахвяруе паводле таго, што будзе мець, паводле дабраславення Господа Бога твайго, якое ён табе дасць. Ва ўсіх брамах тваіх, якія дасць табе Господ Бог твой, устанаві суддзяў і загадчыкаў на працах на ўсе пакаленні, каб судзілі людзей справядлівым судом. Не крыві закону, не глядзі на асобу і на падарункі, якія засляпляюць вочы мудрым і перакручваюць справы справядлівых. За справядлівасцю ідзі следам, каб жыў ты і валодаў зямлёю, якую Господ Бог твой дасць цябе. Не садзі сабе гаёў, з якіх колячы дрэў каля ахвярніка Господа Бога твайго, які збудуеш сабе. Не стаў слупа, бо гэта ненавідзіць Господ Бог твой.